Добрый вечер. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. Лукашенко готовы стать медиком. Надо, Владимир Степанович, нас с тобой пойдем лечить людей. Только ты мне скажи, что я там должен делать. Я могу держать, носить, поднимать кого-то, а ты уже будешь там колоть. Что збіраецца лекаваць Лукашенко? Психоз ці коронавирус? У беларускім дзяржаўным скарбе на $1 мільярд меньше. Народ будет беднеть, ну, по крайней мере, в валютном эквиваленте. Вялікдзень у надзвычайных умовах. Я задаю питання Міністерству охорони здоров'я. Що ми повинні чинити? Чому ви нічого не кажете? Святар заклікаў адзначыць Вялікдзень дома. Хварэць мы будзем, адзначыў Александр Лукашенко падчас нарады, прысвечанай коронавірусу. Кіраўнік краіны падаў новыя лічбы хворых на COVID-19. Іхная колькасць павялічваецца штодня, але якіх-кольвек захадаў супрацьстаяння распаўсюду хваробы Лукашенко не прапанаваў. Ураду ж прыгразіў адстаўкай, а людзям параіў самым займацца сваім здароўем. Падрабязней Ірына Тарафейчук. 794 чалавекі шпіталізаваныя, 31 з іх на штучнай вентыляцыі лёгкіх. Александр Лукашенко абвесціў найноўшую статыстыку коронавіруса і лічыць, што катастрофы няма. Кіраўнік краіны правёў сёння адмысловую нараду, прысвечаную сітуацыі з хваробаю, з удзелам чыноўнікаў і кіраўнікоў установаў аховы здароўя. Маску эту несчастную не можем шить. Ну ладно, не для врачей, но для населения. Они же идут шарфами, закрываются некоторые люди, правильно делают. Ну так неужели мы маску не можем шить? Это недопустимо. Поэтому если есть где-то эти проблемы, вертикаль власти во главе с премьер-министром к понедельнику должны эту проблему снять. Кіраўнік краіны прыгразіў адстаўкай ураду, загадаў камітэту дзяржаўнага кантролю прасачыць, каб не было росту коштаў на сродкі аховы, а за вузкія месцы ў медыцыне паабяцаў спагнаць шкоду з адказных, цытата, калі гэты психоз скончыцца. Адсутнасць неабходных сродкаў змагання з інфекцыяй пацвярджаюць беларусы. Когда не зайдешь в аптеку, каких-то там самых элементарных, даже парацетамол уже нету, масок нету. Антисептиков тоже очень редко в каких-то случаях где-то можно найти. Блогеры ды актывісты праблемы, выкліканыя эпідэміяй, спрабуюць развязаць інакш. У краіне ладзіцца шэраг дабрачынных акцыяў і кампаніяў, дзе збіраюць грошы лякарням, харчы дактарам, шыюць маскі насельніцтву. Сейчас у нас в обществе такое расслоение. Одни считают, что маски нужны, они защищают человека, защищают здоровье, их защищают родных. А другие люди считают, что маски не защищают и можно их не носить. 1000 масак, пашытых уласнаручна, раздалі мінакам на вуліцах Бабруйску валанцёркі мясцовага клубу жаночага лідарства. Такія акцыі актывісткі плануюць ладзіць яшчэ. І ўсё часцей беларусы выступаюць за карантин. Карантин. Мне кажется, по-другому никак. Всех посадить на карантин. Карантин вести просто. Человеческий карантин, как в Москве, как во всем мире. Думаю, все-таки нужно закрыть границы, вести карантин. Вот. Это все-таки нужно заботиться о своем народе. Конечно, по-хорошему карантин надо было вводить. Это как все цивилизованные страны. Вот. Но опять же, это понятно, что у нас денег нет, у нас ничего нет в стране, поэтому как-то так. Пад інтэрнэт-петыцыяй у Сусветную арганізацыю здароўя за ўвядзенне ў Беларусі каранціну падпісаліся 151 000 чалавек. Пазіцыя ж кіраўніцтва краіны застаецца нязменнаю. Карантин, комендантский час и прочее. Слушайте, это проще всего. Это мы сделаем в течение суток. Но жрать что будем? Так на патрабаванні карантину рэагуе сёння Александр Лукашенко. Не абавязаная рэагаваць на петыцыі і Сусветная арганізацыя здароўя. Абвесціць карантин яна таксама не можа. Але місія арганізацыі цягам тыдня будзе працаваць у Беларусі. Праца місіі з петыцыямі не звязаная, а запрасіць міжнародных экспертаў даручыў Лукашенко на пачатку красавіка. Ірына Тарафейчук, Белсат.
1 мільён 400 тысячаў. Амаль столькі пацверджаных выпадкаў заражэння коронавірусам. COVID-19 забраў жыцці 76 тысячаў чалавек. Амаль 300 тысячаў выздаравілі. Самая апошняя інфармацыя пра коронавірус з розных месцаў на планеце ў сюжэце Вітаўта Сіўчыка. Прэм'ер-міністра Вялікай Брытаніі Бориса Джонсона хворага на COVID-19 перавялі ў аддзяленне інтэнсіўнай тэрапіі. У кіраўніка ўраду не выявілі пнеўманіі. Ён не падлучаны да апарату штучнай вентыляцыі лёгкіх. Прэм'ер-міністр атрымоўвае найлепшую медычную дапамогу ў шпіталі Святога Томаса. Мы яднаемся з ім і ягонаю сям'ёй у надзеі ды малітве. Тым часам на радзіме коронавіруса афіцыйна сітуацыя ідзе на папраўку. Улады Кітаю паведамляюць, учора ўпершыню са студзеня ў мацерыковай частцы краіны ніводзін чалавек не памёр ад COVID-19. Адначасова зафіксаваныя 32 новыя выпадкі заражэння. Усе завезеныя з-за мяжы. Учора выпісаліся са шпіталяў 89 пацыентаў. З 2365 чалавек, якія былі першымі кантактамі, знялі медычны нагляд. Колькасць цяжкіх выпадкаў скарацілася да 54. У суседняй Японіі, якая доўга трымалася без адмысловых захадаў, сёння ўсё ж такі абвесцілі надзвычайнае становішча ў сталіцы ды яшчэ 6 рэгіёнах. Надзвычайнае становішча будзе дзеяць месяц, то бок да 6 траўня уключна. Першае месца ў свеце ў ліку заражаных па-ранейшаму за злучанымі штатамі. Колькасць пацверджаных выпадкаў 370 тысячаў, загінулых 11 тысячаў. Нас чакае вельмі цяжкі тыдзень, але ў канцы тунелю мы бачым велізарнае святло. У Іспаніі, якая займае другое месца ў свеце ў колькасці захварэлых на COVID-19, 140 тысячаў пацверджаных выпадкаў азначаюць станоўчую дынаміку выздараўлення. Больш як 43 тысячы чалавек выпісаныя са шпіталяў. Гэта больш за 30% ад усіх выпадкаў. Радыя паведаміць, што гэтая лічба расце з кожным днём. Напярэдадні ў краіне памерлі 743 чалавекі. Упершыню за 5 дзён паказнік смяротнасці падскочыў. На фоне пандэміі ў краіне задумаліся пра хутчэйшае ўвядзенне базавага прыбытку для ўсіх грамадзянаў, які мае захавацца і пасля пераадолення крызісу. У Італіі, што займае першае месца ў свеце ў колькасці смерцяў і трэцяе ў колькасці заражэнняў, урад прыняў законы, якія дазволяць банкам выдаць прадпрыемствам пацярпелым ад коронавіруса крэдыты на агульную суму 750 мільярдаў еўра. Не памятаю, каб у нашай краіне калі-небудзь вылучаліся такія велізарныя сродкі для фінансавання нашага бізнесу. У 2 еўрапейскіх краінах карантин пастанавілі паслабіць. У Даніі з наступнага тыдня адчыняюцца дзіцячыя садкі і пачатковыя школы. У Чэхіі сёння можна займацца некантактным спортам на адкрытых пляцоўках. З чацвярга адчыняюцца нехарчовыя крамы і сервісы рамонту ровараў. Калі нехта ўваходзіць у краму, ён мусіць мець магчымасць прадэзінфікаваць рукі, і ён абавязаны будзе гэта зрабіць, выходзячы з крамы. Адначасова абавязкова трэба насіць пальчаткі. У той жа час забарона выходзіць на вуліцу без канкрэтнай прычыны пакуль яшчэ дзеяць. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Золатавалютныя рэзервы Беларусі за 1 месяц зменшыліся на 1 мільярд рублёў. На што пайшлі рэзервы Нацыянальнага банку? Што можна зрабіць, каб яшчэ болей не пагоршыўся стан эканомікі? Можа, удасца зашчадзіць, набываючы танную нафту? Высвятляў Александр Папко. Стаць незалежнымі ад нафтавых гульняў буйных дзяржаваў загадаў ураду Александр Лукашенко. Улады хочуць папоўніць запасы нафты, пакуль яе вытворцы не дамовіліся і цэны не пайшлі ўгару. Даже вот эта пандемия и психоз на них никак не влияет. Поэтому глаза у всех позеленели, когда почувствовали, что падение доходов и так далее и тому подобное. Но мы за этим наблюдаем. И давайте откровенно говорить, нам надо в этой ситуации сориентироваться. Зарыентавацца значыць зэканоміць. Ад коронавіруса сусветная эканоміка замерла, і цэны на нафту упалі амаль у 5 разоў. Яшчэ больш, у 12 разоў знізілася цана, па якой расійскую нафту купляе наша краіна. У студзені за тону сыравіны Менск плаціў $349, цяпер толькі 30. Калі будзем купляць па мировым сусветным цэнам, там нават не па 4, як хацеў Румас, а там пад 15, ну мы там здолеем на закупцы нафты зарабіць на
угодно, ну, может там зэкономіць 3 мільярды. Але зноў, а мы не заробім ад продажы нафтапрадуктаў, безумоўна. Гэта трэба глядзець, якую колькасць можна перапрацаваць, якую колькасць камерцыйна неабходна, мэтазгодна перапрацаваць. Усе краіны, у якія мы прадаем тавары, закрыліся на карантин. У нас жа растаюць золатавалютныя рэзервы. За мінулы месяц яны зменшыліся больш як на $1 мільярд. У чаканні эканамічных праблемаў грамадзяне і фірмы купляюць валюту. В сумме это около $900 миллионов. И вот для того, чтобы удовлетворить вот этот чистый спрос, на это во многом и ушли резервы Национального банка. У бліжэйшы час беларускі рубель моцна не пахіснецца, чаго нельга сказаць пра становішча прадпрыемстваў. Мяркуе Вадзім Іосуп. Па беларускай эканоміцы крызіс, выкліканы каронавірусам, ударыць мацней, чым па гаспадарцы заходніх і ўсходніх суседзяў, прагназуе Ярослав Романчук. Беларускі ВУП можа скраціцца ў 2020 годзе на 10-15%, як можна нават і больш, тому што калі немцы кажуць на 7-10, амерыканцы кажуць, што в других кварталах это будет минус 25 нават, то тут Беларусь адкрытая эканоміка, Расія не працуе до 1 мая, калі яна запрацуе, ніхто не ведае, і вось вельмі ідэальны шторм. На думку эканаміста, падчас гэтага шторму урад зрабіў захады, якія могуць патапіць вытворцаў і справакаваць дэфіцыт. Урад замарозіў цэны на 25 відаў тавараў, ад бульбы і сасісак да туалетнай паперы і медычных масак. Александр Попко, Белсад. З заклікам не маўчаць да Міністэрства аховы здароўя Беларусі звярнуўся кіраўнік беларускага каталіцкага касцёла Тадзеуш Кандрусевіч. Мітрапаліт правёў адмысловую прэс-канферэнцыю, каб паведаміць, як будзе выглядаць святкаванне Вялікай дня ў надзвычайных умовах. Падрабязней Галіна Бакунчык. Каталіцкі касцёл распачаў вялікі тыдзень праз некалькі дзён свята ўваскрашэння Хрыстовага. Сёлета Вялікдзень пройдзе ва ўмовах коронавірусу, і гэта надзвычайны выклік як для вернікаў, так і для святароў. Вялікі тыдзень у касцёле звычайна насычаны падзеямі і напоўнены людзьмі. Але сёлета людзей мала, а перасцярогі шмат. Ходзяць у масках, прыходзяць на ўваходзе, яны рукі дезінфіцыруюць. З прычыны каронавірусу ў касцёле адменены ці перанесеныя шмат падзеяў. Напрыклад, моладзевая сустрэча ці пілігрымка ў Ватыкан. Але адбылася супольная міжканфесійная малітва, на якую запрасілі і міністра аховы здароўя, толькі той не прыйшоў. Я задаю питання Міністерству охорони здоров'я. Що ми повинні чинити? Чому ви нічого не кажете? Я праз вас, праз медіа, хочу споткання з кимось з адказним. На конкретні адкази, каб былі. Паводле Тадзеуша Кандрусевіча, касцёл не можа забараніць людзям прыходзіць на малітву, але слабых і сталых заклікае заставацца дома, нават падчас цяперашняй вялікай урачыстасці. Астатнім максімальна захоўваць меры бяспекі, не цалаваць крыж, не акрапляцца свянцонай вадой. Гэта сітуацыя, якую мы трапілі, яна паказвае, што чалавека, які ўяўляў сябе Богам, ён не з'яўляецца Богам. Ён з'яўляецца вельмі простым, уразлівым. Мне здаецца, што гэта сітуацыя, якую мы трапілі, яна ўжо з'яўляецца імпульсам перагледзець сваё духоўнае жыццё. Я думаю, што людзі зробяць адпаведныя ўнёскі. Як збіраюцца сустрэць свята вернікі, цікавімся у нешматлікіх наведнікаў Чырвонага касцёла ў Менску. Я доверяю Богу, что Господь меня сохранит. И даже если что-то случится, вдруг какая немощь, болезнь, я знаю, что Господь проведе и исцелить, и поможет. Буду глядзець па сітуацыі, альбо калі нават не прыйду ў касцёл на святую імшу, то абавязкова буду перажываць святую імшу. Это же не первая, собственно, вот такая вот пандемия. Но, наверное, всегда людей вывозила из этой ситуации и вера в добрые, и вера в Бога. Урачыстыя набажэнствы будуць транслявацца таксама ў прамым эфіры на афіцыйным сайце Беларускага каталіцкага касцёла. Звяртаемся да старэйшага пакалення, застаньцеся дома, касцёл заахвочвае застацца дома. Шмат узнікае пытанняў, як жа быць са свячэннем страў на велікодны стол. Памятайце, што асвячае не вада, асвячае малітва святара. І калі мы ўдзельнічаем у прамым уключэнні праз онлайн-трансляцыю альбо праз тэлебачанне, то малітва святара і будзе гэтым асвячэннем. У каталіцкім касцёле таксама заклікаюць падчас святаў не наведваць родных, блізкіх ці сяброў, асабліва сталага ўзросту. Галіна Бакунчык, Белсад.
Так супала, што сёлета сусветны дзень здароўя адзначаецца ў разгар пандэміі. Тым больш актуальныя парады, як захаваць добрае самаадчуванне і не паддацца інфекцыям ды іншым непрыемнасцям. Спорт, правільнае харчаванне, а што яшчэ? Прапановы экспертаў для нас збірала Хрысціна Чарняўская. Любоў да фізічнай культуры ў Настасі з дзяцінства. У школе яна брала ўдзел у спартовых спаборніцтвах, хадзіла з бацькамі ў паходы. Цяпер жа спалучае любімую справу з карыснай. Працуе инструкторкой на скалодроме. Скалолазание определенно положительно влияет на мою физическую форму и здоровье, потому что нагрузка очень разносторонняя, нагрузка непривычная, и на самом деле скалолазание развивает и поддерживает в форме почти все мышцы в теле. Фізічная нагрузка плюс правільнае харчаванне ды і пазбяганне залішняга стрэсу гаранты здаровага самаадчування, кажуць дактары. Генетика вклад в здоровье человека это где-то 30%. 40% это образ жизни, остальные 30% это уровень здравоохранения, экология и там прочее. То есть по факту образ жизни основной вклад вносит в наше здоровье. Згодна з Белстатам, лета 64% беларусаў характарызавалі стан свайго здароўя як задавальняючы і толькі 8,5% як дрэнны. Мы запыталіся ў мінакоў на вуліцы, як яны клапоцяцца пра здароўе. Я принимаю ванну каждый день по несколько часов. И это ваш клопот про здоровье? Ну, я разгружаю психику, меня это успокаивает. Здоровье и спорт – это вот все вместе. Но начинать нужно с культуры, с психологической. Вот я вот так поддерживаю. То есть питание, физкультура и культура. Ну, я всегда закаляюсь. Меня мама приучила к тому, чтобы вести здоровый образ жизни. Я всегда принимаю контрастный душ, я бегаю по утрам. Тым не менш, у Беларусі штогод назіраецца рост інфекцыйных захворванняў і новаўтварэнняў, хваробу крывяноснай сістэмы. Напрыклад, паводле Белстату, калі ў 2017 годзе на 100 000 чалавек было 1400 выпадкаў онкалогіі, то ў 2018 амаль 1548 выпадкаў. Асабліва небяспечна такая медычная карціна пры эпідэміях, як, напрыклад, цяпер пры распаўсюдзе каранавіруса, бо людзі з хранічнымі захворваннямі найбольш уразлівыя да COVID-19. Сам вирус так действует на организм, что надо быть полностью здоровым, чтобы спокойно через это пройти. Он цепляется, сразу же идет разбалансировка всех вот в организме механизмов. Але і ў сённяшняй сітуацыі, упэўнена адмыслоўца, можна засцерагчыся ад хваробы. Галоўнае – прытрымлівацца рэкамендацый дактароў аб самаізаляцыі, не рызыкаваць лішні раз і не паддавацца паніцы. Уласнае здароўе вашае адказнае. Своечасова займайцеся прафілактыкай хваробаў, умацоўвайце імунітэт, дбайце пра сябе. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Парады медыкаў – гэта не загады. А таму беларускія вайскоўцы працягваюць рыхтавацца да параду. За 2 гадзіны яны зрабілі разметкі на асфальце, двойчы сталі ў кола. Пры гэтым некаторыя жаўнеры моцна і працягла кашлялі. Былі і назіральнікі за рэпетыцыі. Мы запыталіся ў іх пра ўражанні, ды мэтазгоднасць у час эпідэміі ладзіць парады. Во всем мире такое, у нас такое, поэтому или Лукашенко гений, или не гений. Мы пришли посмотреть репетицию, потому что не хотим идти на 9 мая, чтобы тут столпотворения всякие будут, чтобы, может, не подхватить что-нибудь. У меня вот там вот молодой человек стоит, ну поэтому обязывает ситуация приходить. Но так интересно, в принципе, посмотреть, как они с карабинами там перекидывают. Пришли поддержать друга, да, он вроде печатного караула служит. Парад вообще не стоит в любом году делать, потому что это растрата средств, которые можно пустить на другие необходимые нужды. Не мешало бы отменить парад, потому что все-таки ситуация такая, что скопление людей там и все вот это, да. Я не советую никому сюда приходить, а посмотреть на это удаленно. Думаю, телевидение будет все это снимать, и это будет безопасно. Я не пойду на 9 мая, потому что я поеду домой потом, и я не хочу своих родных и близких заразить.
Загляне сонца і ў наше аконца. Амаль летняе надвор'е прагназуюць сіноптыкі на заўтра. Медыкі ж раяць заставацца дома. А мы прапановваем глядзець Белсат, ды чытаць самую апошнюю інфармацыю, у тым ліку пра каронавірус, на нашай старонцы ў інтэрнэце belsat.eu. Я ж на гэтым развітваюся. Бывайце здаровы, беражыце сябе і сваіх блізкіх.